Здорово, сябры. Я спадзяюся, мяне зараз бачна, чутно нормально. Калі ласка, адпішыцеся. Ці нормально меня бачна і чуваць. Ну вы что, ребята? Что там с гуком? Чуваць меня, не? 5 человек тут, хотя только что было 10. Напишите, калі ласка, каб я ведаў, мяне шутнуць ці не. Буду чакаць пакуль вашага адказу. І дапрацоўваць кое-якія моманты. О, чуваць, дзякуй Богу, наконец-то. Так, ну что тады, я выбачаюсь, калі ласка, за спазнение, хотя тут реально моей вины не шмат, на жаль. Усё просто ў гэты самы момант вырашыла, легче. Спачатку мой АБС полетели ўсе налады на ім, і пакуль я гэта ўсе справа, злева, што вы бачыце, аднавіў, гэта час прыйшоў. Вось, потым, карацей, я сёння буду вам цытаваць сайт Ежедневник, і як назло, гэты сайт, я не ведаю чаму і з чым гэта звязана, ён просто кладзе мой браузер Mozilla, і таму мне прыходзілася рэстартнуцца некалькі разоў. Жесть, карацей. Таму на 15 хвілін спазніўся, і вось некаторыя не надта цярплівыя гледачы, на жаль, адваліліся. Ну ладно, нічога страшнага, галоўна, вы са мной, дарога, прывет. Вось, дзякую усім, хто прыйшоў. Так, ну пагналі, спачатку расскажу вам так коротко по новинах, пробежимся. Сегодня у меня была я удзельнічал у программе размова с Владимиром Мацкевичем на Белсате. Вось, про анархістаў, про тое, чым яны адрозніваюцца ад левых, чаму іх прэсуюць. Задалі мне такі цікавае пытанне, ці я палітык, ці я могу лічыць себе палітыкам. Ось, об этом таксама паразмаўлялі. Ну, Владимир Мацкевич, в прынцыпе, цікавы суразмоўца, таму класна атрымалася. Заўтра ў панядзелак будзе гэтая перадача. Яшчэ сёння я зняў яшчэ адзін спартыўны відосік. Думаю, завтра-паслязаўтра, ну, ці на працягу наступнага тыдня я яго выдам, бо ў мяне ўжо вісіць 2 відоса на вырабленне. Ну, як бы я іх ужо зняў, асталася змантаваць. Вось. Гэта па навінах. Таксама з'явілася, ну вы можа ведаеце, старой чацік дапамога Бел, я там асабліва не правадыр, да, не лідар ніякі, просто я яго як бы стварыў, там людзі рухаюцца самастойна. І зараз гэты чацік, у гэтым часіку ёсць інтэрактыўная мапа ўзаемнай дапамогі тых, хто хоча аказаць дапамогу людзям у стане найбольш уразлівым, альбо тых, хто сам хоча гэтай дапамогі. Гэта людзі зараз вельмі зручна нанесеныя на Google мапы, і можна іх адшукаць у сябе побач на раёне. Спасылка на гэтую мапу у апісанні відоса. Вось. Паглядзіце, не сюда, ось сюда. Так, і вы побачыце, падзякаваць хачу маім патронам. Это Александр Б, Саша Р і Анеля К. Кому падабаецца, што я раблю, калі ласка, вось у версіі мой Patreon. 5-7 хвілін у вас зойме рэгістрацыя, і вы можете штомесяц скидываць мне фіксаваную суму грошаў 5, 10, 25 долараў. Тым самым вельмі мне дапаможце, становіцеся патронамі. Ну і за гэтыя 2 тыдні был у меня адзін данацер, гэта Intersectional Anti-Civilizationist. Ну, нейкі такі чувак, я здагадваюся, што хутчэй за ўсё хтось з моих знаёмых. Вось. Бо такія нікі толькі анархісты могуць сабе прыдумаць. Вось. Ну і так, а вось і першы данацік. Ананім. Дзякуй вялікі табе, Ананім. Чамусьці гука не было, але можа гэта з-за таго, што ў мяне усунутыя навушнікі, можа вы чулі гук. Хочу, да, закликать усіх, калі ласка, донатьте, рабіцеся патронамі, ці просто праходзьце па спасылцы ў Donation Alerts ці любым іншым метадам, які вам зручны ў апісанні.
і тым самым вы падтрымаеце мяне, будзе больш якасная тэхніка, больш якаснае святло, лепшая якасць карцінкі і многае іншае. Аб чым, што менавіта, паглядзіце у мяне відос на гэтым самым на канале «Гуртуемся і перамагаем» называецца, дзе я расказваю канкрэтна, што я на 3 рэчы трачу свае данаты. Першае гэта самаадукацыя, другое гэта тэхніка і трэцяе гэта рэклама. Таксама я пакідаю за сабой такое права ў скрайніх выпадках донаты гэтыя вашыя траціць на свае побытавыя патрэбы, такія як ежа, транспарт, ну і в прынцыпе ўсё, напэўна, да. Такое не часта здаралася, там літаральна 1-2 разы такое было, калі я троху траціў. Вось, і просто ставлю вас у курс усіх, хто донаціць, што часам такое здараецца. Это не таму, што я такі бедны, што я не зарабляю себе на жыццё дастаткова, я в прынцыпе зарабляю дастаткова, мне хапае і на жытло, і на ежу, і на ўсё. Просто часам так здараецца, з затрыманых донатаў, з грошаў, з заробкаў сваіх я вельмі шмат трачу на движуху, да, на свое блогерство. І потім мне не застаецца грошаў на уже на побытавыя нужды. Здаралася такое некалькі разоў, і тут, конечно, я магу звярнуцца і да вашай дапамогі. Вось. Такія, ну все, зараз пра нашыя тэмы сёння. Значит, мы абмяркуем 3 тэмы. Першая, я вам раскажу, чым у гісторыі рэвалюцыйнай вызваленчай важная і цікавая дата 29 сакавіка. Потым мы поговорим з вами про Сергея Сацука, галоўнага рэдактара ежедневніка, чаму яго арыштавалі, кім ён быў да гэтага, што ён пісаў, што ён рабіў, якая была яго роля у беларускім палітычным грамадскім жыцці, і ці можна яго лічыць палітвязнямі, ці варта яго падтрымліваць. Ну і трэцяе, куды ж без гэтага каранавіруса, гэта ж тэма нумар 1, мы паразважаем з вами аб тым, як зменіцца свет пасля пандэміі і як ён змяняецца ўжо зараз. Я выкажу свае відавочныя тренды, якія я вычытаў, выглядзеў, да, сваімі вачыма. Раскажу, чаго я апасаюся, якія ёсць пазітыўныя наступствы гэтай пандэміі для Беларусі, для света, для вызвольнага руху ў агульным. Вось. Так, зараз гляну чацік і пачынаем. 13 чалавек у нас, выдатна. Так, да, дарога паспеў, ну, нічога новага. Ну, сёння, чым важны сённяшні дзень? Сёння нарадзіўся такі чалавек, як Эдвард Абрамоўскі. Хто такі Эдвард Абрамоўскі? Вы зараз даведаецеся. Вось гэты чалавек, гэта Эдвард Абрамоўскі. Нарадзіўся ён 29 сакавіка 1868 году, то бок 152 гады таму. Гэтага чалавека называюць айцом польскага анархізму. Ён пачынаў свой рэвалюцыйны шлях у 1885 годзе у партыі «Першы пралетарыят». Была такая партыя, гэта было аб'яднанне сацыялістычных гурткоў у Варшаве. Калі яму было прыкладна 28 год, ён моцна захварэў на сухоты. Дарэчы, гэта, ведаеце, некая частая была такая хвароба між ультрарэвалюцыянерамі. Махно, вы ведаеце, таксама хварэў на сухоты, да, і таксама ад іх загінуў. І падчас хваробы ён так здалася, што перагледзеў свае погляды і быў, будучы раней марксістам, ён стаў анархістам. Вось, адмовіўся ад дзяржаўнага сацыялізму, адмовіўся ад іерархічнай пабудовы рэвалюцыйнай арганізацыі і пачаў гэтыя канцэпты крытыкаваць. Ён пачаў пісаць таго часу працу, якіх крытыкаваў марксісцкую ідэю аб тым, што існасць вызначае свядомасць. Ён казаў наадварот, што чалавек мусіць спачатку маральна даспець да свабоднага грамадства, а потым толькі варта ўсталёўваць яго палітычнымі метадамі. Насамрэч, гэта фігура была вельмі ўплывовая напрыканцы 19-го, пачатку 20-го стагоддзя ў інтэлектуальным асяродку Польшы, што ягоныя погляды аказалі, нягледзячы на то, што ён быў анархістам, да, называў сябе сам бездзяржаўны сацыяліст, нягледзячы на гэта ягоныя погляды, ён удзельнічаў у напісанні праграмы ППС, польскай сацыялістычнай партыі, і нават ягоная ідэалогія, ягоныя погляды аказалі ўплыў на польскую салідарнасць, у якой у 80-е годы самыя яе крайнія радыкальныя колы нават казалі аб працоўным самакіраванні, аб тым, каб нізавыя арганізацыі працоўных прафсаюзу ўвогуле падмянялі сабой дзяржаву.
Ужо будучы анархістам, Абрамоўскі засноўваў камуны, кааператывы, быў адным з пачынальнікаў кааператыўнага руху ў Польшчы і пісаў шмат артыкулаў, то бок ягоная рэвалюцыйная дзейнасць у асноўным у публіцыстыцы складалася. І як і ўсе анархісты, ён быў прыхільнікам народнай рэвалюцыі, экспрапрыяцыі сродкаў вытворчасці ў буржуазіі, аднак быў супраць тактыкі індывідуальнага тэрору. З-за гэтага парваў шмат з кім яшчэ са сваіх марксісцкіх былых сябраў. Ён лічыў, што трэба засяродзіцца на прапагандзе адукацыі сярод працоўных. І акрамя анархічнай дзейнасці, што немалаважна, стаў вельмі вядомым яшчэ як філосаф, сацыёлаг і псіхолаг. Ён спачатку ачоліў кафедру псіхалогіі ў Варшаўскім універсітэце, а потым яшчэ і стаў заснавальнікам Варшаўскага інстытута псіхалогіі. Вось, то бок гэта быў рэальна вось як і Крапоткін, як Элізе Ріклю, не толькі такі рэвалюцыянер, тэарэтык, але яшчэ і моцны, рэальна моцны вучоны. І, на жаль, памёр ён зусім маладым у 48 год, у 1918 годзе, і вуліцы Эдварда Абрамоўскага зараз ёсць у Варшаве і у Лодзі. Вось такія вось справы, сябры. Эдвард Абрамоўскі. Запомніце, будуць таксама ў апісанні відоса спасылкі дадатковыя пра яго, пачытайце, пацікаўцеся. Каму цікава. Ну, ідзем далей. Так, што у нас у чаціку? Віктор Несцерович, прывітанне сябры. Здароў, Віктор Несцерович. Паехалі далей. І так, затрыманне Сацука. Ну, нагадаю, для тых, хто не ведаў, не адсачыў, 25 сакавіка Сергея Сацука, галоўнага рэдактара ежедневніка, затрымалі, затрымаў камітэт дзяржаўнага кантролю, нібыта за атрыманне хабару. Яшчэ год таму на Сацука вызверылася БТ, нібыта ён там атрымоўваў нейкі хабар. Кажуць, што нібыта гэта звязана з ягоным расследаваннем датычна карупцыі ў медычнай сферы, што ён раскрыў і пастаўкі неправеранай вакцыны Эўпента і закупкі па звышвысокіх коштах медыцынскага абсталявання. Вось. Аднак тады год таму яго не пасадзілі. А зараз ён выпусціў артыкул нешта там пра каранавірус і прэзідэнта. Шчыра кажучы, я не чытаў, не паспеў, выбачаюсь. І многія звязваюць гэта якраз з каранавірусам. От, в прыватнасці, Валера Карбалевіча прачытаў артыкул, ён звязваў гэта з тым, што прэзідэнт сказаў, скамандаваў усіх, хто муціць тыпу фейкі, да, затрымліваць, і такім чынам Сацук патрапіў пад гарачую руку. Так гэта ці не, ну не ведаю. Аднак, калі я пачуў ежедневнік, мне адразу згадалася, якія артыкулы пісаў ежедневнік, когда мяне і маіх паплечнікаў-анархістаў пасадзілі ў турму. Мне прынеслі тады гэтыя артыкулы раздрукаваныя. І зараз давайте пачытаем, што пра палітвязняў-анархістаў пісала газета Сергея Сацука ў 2010 годзе. Зараз я, каб не быць галаслоўным, вам выведу гэта на экран. Ein момент. Ага, бачна мусіць быць. Зараз іншую спасылачку паставім. Ну, ладно, пачнем з гэтага. Так, секунду. Ох, уж гэты ОБС. Вось. Думаю, мусіць быць бачна, да? В Минске анархисты опять бросают коктейль Молотова в видео. 2010 год. Я зараз, сябры, по хронологии пойду. После радикальной акции российского посольства репрессивные органы государства начали беспрецедентную облаву на анархистов и других социальных активистов. Это яны... блин, рекламу треба закрыть. Блин, да вы задолбали тут. Что это реклама? Короче, это они цитируют пресс-релиз. Короче, анархисты, бла-бла-бла, взяли на себя ответственность. Концовка. Между тем,
Следует отметить, что эти анархисты весь 2010 год активно пытались пропиариться через различные СМИ и сайты, рассылая различные заявления, но на них почти никто внимания не обращал. Сапраўды, гэта праўда, анархісты рэальна рассылалі заявы аб сваіх акцыях, аднак пра іх пісалі. Тое, што увагі не звяртаў, гэта хлусня. Теперь они, похоже, решили испробовать в продвижении более радикальные методы с проведением акций и выставлением роликов на YouTube. Ну, як вам такое? Вельми таки журналистский пассаж, да, таки одразу беспристрастный, не ангажаваны, да, одразу бачно. Это у нас типу незалежные СМИ, да. Но это все фигня, это все реально дробязь еще. А зараз перейдем до десерту. Это 2010 год. Мы сядим. 6 вересня. Атаковавшие российское посольство оказались обычными любителями поджогов. Мнимым анархистам, совершившим атаку на российское посольство, предъявлено обвинение в еще 4 поджогах. Ежедневник узнал подробности одной из самых скандальных, в кавычках, политических акций 2010 года. Ну, далее, напомним, бла-бла-бла-бла, на следующий, ну, они там узгадывается хронология пяти. Одновременно группа молодых людей распространила в интернете сообщение, что атака на российское посольство есть не что иное, как акция анархистов, которой они якобы выразили гнев и протест против арестов и репрессий в отношении социальных активистов, ставших на защиту химического леса в Москве. Так, милиция задержали, бла-бла-бла. В настоящее время по результатам расследования обвинения предъявлено Игорю Оленевичу, Николаю Дюдку, это я, Максиму Веткину, Александру Францкевичу и Евгению Сильвончику. Как говорят факты, в их действиях не было никаких политических мотивов. Им просто нравилось поджигать, причем идейным вдохновителем был именно убежавший Дмитрий Дубовский. То бок, глядзіце, якая гніда пісала гэты артыкул. Я ўжо не буду себе стрымліваць у выразах, бо іншымі словамі я гэта назваць не магу. Чалавек, які гэта пісаў, ён, па-першае, кажа, што гэта рабілі не анархісты, а просто чувакі, ну, лишили падпаліць. Ну, в прынцыпе, это ж кожны дзень у нас здараецца, да? Кожны дзень нейкі чалавек можа захацець і падпаліць дзяржаўную установу. Да? Гэта, ну, звычайная рэч. Просто, калі ты хочаш нешта падпаліць, чаму б гэта не быць мусарні, да? За што ты можаш атрымаць 8-10 год і так. То бок, ужо хлусня, да? Хаця былі людзі, якія сазналіся потым на суде, ну, там, шэраг людзей прызнала сваю віну. Я не прызнавала, але тым не менш. Прызналася і падрабязна растлумачыла свой матыў. Акрамя таго, пасля каждай з гэтай радыкальнай акцыі, за якія мы былі асуджаны, у інтэрнэт выставляліся падрабязнейшыя прэс-рэлізы, у якіх было напісана, чаму гэтая акцыя была зроблена, якія мэты пераследуе, чаму менавіта так, а не інакш, менавіта з палітычнага пункту гледжання. І тая жывёла, якая пісала гэты артыкул, яна зараз бярэ і піша, ну, в іх акцыях не было палітычнага мотива, это было всего лишь они любили поджигать, но это еще не все. Але самае цікавае, што заўважце, тут і далей ва ўсім артыкуле нас называюць вінаватымі, хаця гэта яшчэ красавік 2011 года, а судзілі нас, нагадаю, у маі. То бок яшчэ да прысуду суда нас называюць вінаватымі. Гэта грыбейшае парушэнне не толькі прэзумпцыі невінаватасці, але і элементарнай журналісцкай этыкі. Красавік 11, а мая 11 нас судзілі. То бок гэта у прямым, гэта прамое была проста падрыхтоўка грамадскай думкі да нашага суду, да нашага працэсу. Да гэтага ж часу адносіцца і відэа БТ, анархія, прямое дзейство, в которых рассказывают, как мы хотели церквы нібыта падпаліваць, да, і гэтак далей. Ідзем далей. Гэта яшчэ не ўсё. Далее. Так в результате расследования выяснилось, что свой первый поджог молодые люди совершили еще 5 декабря 2009 года. Знову же, про нас кажут, совершили поджог, хотя еще суду не было, ну вы разумеете? Об этом случае широкой общественности мало известно, так как под него даже при большом желании нельзя подвести политические мотивы. Ну, знову же, якая нахабная хлусня. Я думал на початку стрима, может,
подкинуть вам видосы, поднять гэтыя прэс-рэлізы. Ну, але я подумал, што вы мне поверыце на слова. Тым больш гэта ўсё вельмі лёгка гугліцца, і палітычныя матывы, і ўсё астатняе. Парни просто подожгли казино Шангрила, расположенное в Минске по улице Кирова. Хлусня. Никто его не подпаливал. У гэтае казино кинули некалькі лямпачак и дымовую шашку. Не было подпалу гэтага казино. Нават осудили нас не по 218 артикуле за подпал, а за... Меня докладно по этому эпизоду судили, а за хулиганство. То бок подпалу не было, гэта нават суд признал. Але што суд гэтаму чуваку, які пісаў гэты артыкул, ему што мусара сказали, тое то ён и пераказал. Далее. Аналогично сложно найти какие-то политические мотивы и во второй акции подозреваемых, которая была совершена 9 марта бла-бла в Солигорске. Тогда Дубовский, Францкевич и Сильвончик пытались повеселиться, бросив зажигательную смесь в здание ГУПП ЖКХ «Комплекс». Хлусня аж на у трох... Блин, что ты скажешь? Хлусня аж на у трох местах тут. Так, куда она убежала? Какой-то такой калечный сайт, вот, отвечаю, ежедневник сам по себе калечное выдание и такие же самый сайт, блин, скачиваю, рекламу выкидываю. Так вот, гэты ГУПП ЖКХ «Комплекс», сябры, гэта калі што была опорный пункт милиции у Солигорску. Конечно, ніякіх палітычных мотываў. И, по-перше, да, это был пункт милиции. По-другое, его не спрабавали, в его никто не кидал запальную сумесь. Там разбили окно и кинули туды фаер. Ужо 2 хлусні. Ну и третье, пытались повеселиться. Ну, сапраўды, чему бы не повеселиться, кинуть, не поставить себя под криминальный артикул. Блин, просто меня так горыть, коли шчыра, вот, когда читаю этого скота, как будто реально 10 год тому. Ну и видно, молодые люди удовлетворились своим развлечением, поскольку следующие 2 месяца не предпринимали никаких попыток поджогов. Ну ладно, это все. Далее это просто слог зацените. Ну и весь артикул там такі ж самы. Первоначально так. Ну и все. Гэта 2011 год. Сутнасць вы уже зразумелі, так, таму далей мы пойдзем хутка. Ужо без падрабязнасцяў. Зноў жа 2011 год. Зараз загрузится. Анархист-поджигатель ломал государственные сайты. Ну, тут дастаткова заголовка, да, можно не протягивать. Окей, с нашей справой закрыли, нас осудили, и на гэтым усё. Идем далее, 2013 год. Ежедневник протягивая писать про анархистов, да, незалежные СМИ. Вось, нагадаю, и это 2011 год, это писались артикулы вось гэтыя с такой тональностью, с такой хлуснёй. У той момент, калі ўся незалежная пресса стала на наш бок, пачалі наадварот нас выгражваць, прыходзілі до нас на суды, размаўлялі з нашими бацькамі, калі праваабаронцы прызналі нас палітвязнямі и так далее. Все робят так, а ежедневник пишет: анархист-поджигатель ломал государственные сайты. Разумеете? Просто мотайте себе на ус. Мы потом подойдем до высновы. КГБ сообщил о предотвращении ряда терактов в Беларуси. Председатель КГК, вот навод дебилы навод не написали КГБ, а написали КГК, Валерий Вакульчик признался депутатам Палаты представителей, что за последнее время органам госбезопасности удалось предотвратить несколько терактов, подготавливаемых анархистами. Ну вы зразумели, да? Я думаю, далее можно не протягивать. Можно... Ой, нет, треба протягнуть, пробачьте. Если верить председателю КГБ, то именно анархисты пытались взорвать польский дом. Чуете? Анархисты спробовали взорвать польский дом в Лиде, принадлежащий ООО «Союз поляков Беларусь». Что? Что? Ну, блин, это просто вынос мозга. Скажите, кто яшчэ гэта писал? Кто яшчэ гэты бредятину, гэты бред сивой кобылы ад Вакульчика и КДБ, кто яшчэ гэта ретранслявал? Однако ежедневник тут как тут. Чему не? Нормальное такое незалежное СМИ, да? Идем далее. Ну и в Гомеле там, да, был предотвращен теракт. Конечно, анархисты хотели
в новогоднюю ночь взорвать кагосьці ў Гомеле. Ну, нормально, да? Конечно, мы... Я тебе, конечно, верю. Разве могут быть сомнения? Ну, і апошняе, да? Зноў жа анархісты. І зноў, калі, як вы думаеце... Калі, як вы думаеце, наступны раз ежедневник узгадаў анархістаў? Ну, 2017 год. Ну, конечно, кожны раз, калі анархісты неяк падымаюць галаву, КДБ і Губазик пачынае іх мачыць, ежедневник тут как тут. 2017 год. Читаем. 2017 год. В 2014 в Минске готовился теракт. Беларусь-1. На День независимости в 2014 году в Минске готовился теракт. Анархисты усвоили навыки работы с различными веществами и самодельными взрывными устройствами, говорится в фильме. 30 июля 2014 года в Бобруйске был задержан активист анархистского движения Романов. Он направлялся в Минск на празднование Дня независимости. В рюкзаке у Романова нашли 150 граммов тротила. Нетрудно представить, что произошло бы в толпе, если бы взрывчатое вещество было использовано по своему прямому назначению. Ну, я думаю, все, кто зараз у меня на стриме, разумеют, что анархисты не взрывают людей на площадях. Это просто трызнение полнейшее. Гэта не адпавядае ні палітычным мэтам анархізму взрываць простых людзей, не маральна этычным прынцыпам анархізма. Вось. Аднак бы на гэта насраць, канешне, а ежедневник з радасцю ретранслюе гэтую хлусню. І вось, што я вам скажу, сябры, што самае цікавае. Я спецыяльна пагугліў згадкі пра анархістаў ад ежедневника. О, уже 20 человек, нас прикольно. Я специально погуглил згадки про анархистов от ежедневника. И что я побачил? Что... А іншых згадок амаль што і няма. Разумееце? То бок усе згадки анархистов. А менавіта ў такім рэчышчы. То бок, што яны хацелі нешта взорваць, што яны нешта поджигалі для таго, каб павесяліцца і гэтак далей. Аб чым гэта кажа? Так вот, прабачце. Анархістаў судзілі, анархістаў далбілі ў турмах у калоніях. А ў 2015 годзе анархісты правялі шэраг громкіх гучных акцый, потым іх ізноў рэпрэсавалі. Потым 2017 год анархісты адчольваюць месцамі пратэст проці дармаедства. Анархістаў масава затрымліваюць перад 25 сакавіка 2017 года. 18 год акцыя анархістаў, 19 год акцыя анархістаў. Ежедневник молчить. Усе незалежныя СМІ пишуць пра нас. Ежедневник молчить. Што аб чым это кажа? Што існуе рэдакцыйная палітыка. Пра анархістаў альбо нічога, альбо тэрарысты, экстрэмісты хацелі ўзарваць. Всё. Аб чым гэта яшчэ раз кажа? Што гэтыя СМІ працяглы час мэтанакіравана супрацоўнічала з карнымі структурамі. Больш за то, я ўпэўнены, што павестка гэтаму СМІ задавалася карнымі структурамі. Зразумейце, сябры, як яно працуе. Агентура, кіраўніком, нагадаю, быў хто? Сергей Сацук. Агентура якім чынам працуе? Што не абавязкова яны будуць пісаць зранку да вечара: «О, КГБ крутое, о, міліцыя малайцы, о, міліцыя красавцы, мы любім Лукашенко». Яны ж разумеюць, што калі яны будуць так пісаць, ніхто іх не будзе чытаць. Аднак, калі ёсць вострая, вельмі вострая, крытычна важная тэма для ўлады, ім паступае сігнал, агентуры паступае сігнал выказацца такім чынам. І вось па гэтых тэмах вострых, па тое, як выданне аб іх піша, можна вызначыць, што ж гэта за выданне. Прадмусарёнае яно ці не. Вось. І анархісты, безумоўна, гэта адна з тых тэмаў, па якой сілавікам прынцыпова толькі такія выказвання. Менавіта чаму я кажу, што і наша Ніва гэта ментоўскае выданне. Таму што па крытычна важных для ўлады тэмах яны выказваюцца ў строга вызначаным рэчышчы. Калі былі масавыя пратэсты ў 17 годзе, і анархісты там вельмі файна сябе праявілі, бабах, на нашай Ніве выходзіць артыкул, дзе ўвесь акцэнт ставіцца на рэальныя ці мнімыя конфликты между анархистскими группами. Не про идеологию, не про практику, не про историю анархистского руха в Беларуси, не про то, что мы досягнули, не про то, как нас репрессуют, а только вот гэтыя вот срачики, скандальчики и так далее. Высмактали с пальца, спросили там неких несчастных пару человек, и яны им створили картину. Вось аб чым гэта і кажа, что у пэўны момент им даецца сигнал,
працаваць, і яны працуюць у патрэбным рэчышчы. І менавіта так працаваў ежедневнік у дачыненні да анархістаў. Але сябрыва можа паказацца, што вось я зараз там лаю там гэтага Сацука, ежедневніка, таму што я анархіст, і вось я пакрыўдзіўся на іхняе такое стаўленне, да, і вось у меня такая асабістая непрыязень, і менавіта такое я гашу. Не. У 2011 годзе адбываецца выбух у метро мінскім. І што робяць усе незалежныя СМІ? Ставяць незручныя пытанні. Кажуць, пачакайце, што слесар і сантехнік, там, слесар і столяр взорвалі метро? Прабачце, што за фігня? Кажуць, вось тут прызнакі катаванняў. Кажуць, а што это за людзі, якія выходзілі з сумкамі з метро, там, з вайсковымі гэтымі взрывателямі. І гэтак далей. Ставіць пытанне адносна саблюдзення правоў чалавека. Ставяць пад сумнеў факт таго, што знайшлі праз 2 дні, просто там з супер-мега хуткасцю. А потым асвятляюць суд і паказваюць, што на суде не было справядлівага судовага разбіральніцтва, а іх проста хацелі па-быстраму расшмаляць. То бок крытыкуюць дзеянні ўлады, а там было што крытыкаваць насамрэч. Што ж гэты час робіць ежедневнік, а зараз я вам пакажу, як ён асвятляў працэс па выбуху ў мінскім метро. І сам гэты выбух. Ежедневнік лупіць артыкулы, у якіх згодна са сваёй даўняй традыцыі, яшчэ да суду называе асуджаных... Ой, подождите. Факты вымыслы чамусьці не грузяцца. Секундачку. Называе людзей тэрарыстамі. Ай, блин, що можна... Секунду. Так, карацей, называўся артыкул «Факты». Ладно, пробежимся просто по заголовках, да, каб вас не перегружать. Просто як называліся артыкулы, якія выйшлі яшчэ да суда. Факты і вымыслы о первых беларускіх террористах. Идем далей. То бок, бачыце, людзей яшчэ не асудзілі, а яны ўжо тэрарысты ў разуменні ежедневніка. В принципе, то же самое, что и с нами. Было. Взрыв в Минском метро. Неизвестные факты. Что же это за неизвестные факты? Возьмем просто цитаты. Мы не будем описывать, что включают в себя планы «Тоннель» и «Сирена», так как это является закрытой информацией, которая в последующем может быть использована преступниками. Бачите, як яны переживают, как мусорская информация не утекла в открытый доступ. Отметим лишь, что реакция МВД, да и всех силовиков была вполне адекватной, грамотной и продуманной. Ну, конечно, она была адекватной, як же инакше, вы же не можете по-иншему написать. Позже МВД по поручению президента провело и специальную операцию «Арсенал» по выявлению незарегистрированного оружия, боеприпасов и взрывчатых веществ. Реально такое отчувание, как бы сам опер сидел, писал. Не вызывает никаких нареканий и меры, которые были приняты сразу после взрыва для обеспечения безопасности граждан Беларуси. Бачите, на вот слог такой мусорской, да? Идем далее. То бок, бачыце, все незалежныя СМІ яны ставяць пад сумнеў, і не просто для того, каб засраць, а абгрунтавана ставяць пад сумнеў дзеянні ўлады. А ежедневник, ой, какие хорошие были действия КГБ и МВД. Террорист не любил людей. Гэта яшчэ было до того. 14 апреля, по-моему, 11, по-моему, ці 12 был выбух, а ўжо 14 красавіка яны пілять заголовок «Террорист не любил людей». То бок яны уже вырашылі, што ён тэрарыст, яны уже склалі ягоны псіхалагічны партрэт, і ўжо стаіць задача стварыць, што там быў монстр нейкі з пекла, які зрабіў гэты выбух. Вось. Разумееце? То бок цалкам ідуць у фарватэры пазіцыі ўлады. Не адступаць ні на грам. Ну і яшчэ адзін апошні я датычна
пруфаў па Сацуку. Я просто прабачце ўжо, што вось так вас грузануў гэтым, да? Просто каб не быць галаслоўным і паказаць вам, як яно было насамрэч. Опять страница не найдена. Да что ты будешь делать? Ай. Технология плутовства называлась чомусь не хочу. Паспрабуем праз Google. Во! Вось это артыкул, урэшце, які я вам хотел показать. Факты и вымысла первых белорусских террористов. Технология плутовства. Это не запланированная часть нашего большого расследования. Она возникла стихийно. Можешь, пожалуйста, дверь закрыть? После того, как Хвост начал вилять собакой, разоблачая новых террористов, взорвавших Минское метро. Бачите? Террористы взорвали Минское метро. Пише ніхто іной як Сергей Сацук. Яшчэ да таго, як людзей асудзілі. І это прытым у дачыненні да людзей, якія падвергаліся катаванням, што ўжо доказано было. Мы раскроем всю технологию этого плутовства. Так. Блогер Пшик о бомбе. Блогер Максим Чернявский опубликовал новые, казалось бы, сенсационные данные по расследованию взрыва в Минском метро. Ну, далей я не буду вам поглыбляться, это вы все можете побачить па спасылках і пачытаць самім. Сутнасць гэтага артыкула у тым, што ён пачынае Сацук, ніхто іншы, а як Сергей Сацук пачынае выкрываць у двукоссі незалежныя СМІ і блогераў, бачыце, тады ўжо ў 12 годзе былі блогеры, якія ставяць пад сумнеў афіцыйную версію. То бок ён мала таго, што сам адмывае мусароў, дык яшчэ і гасіць тых, хто ставіць пытанні. Все гэта я да чаго, сябры? Для мяне пытанне аб тым, хто такі Сергей Сацук, не стаіць. Гэта чалавек, які, на мой погляд, хутчэй за ўсё, супрацоўнічаў з карнымі структурамі. І ён гэта фактычна прызнае у сваім інтэрв'ю Еўрарадыё. Яшчэ адзін пруфчык, прабачце, не магу трымацца, одну секунду. Ён фактычна кажа, зараз я вам включу, ён фактычна кажа, так, я Я 20 лет работаю с правоохранителями и хорошо знаю, что если твои контакты вдруг все разом пропадают, это значит, что тебя взяли в оперативную разработку. Ну что, як кажуть, какие еще вам нужны доказательства? Человек признался, что он 20 год працуе у двукосі праваахоўнікамі. То бок, разумееце, что такое праца з праваахоўнікамі? Іншымі словамі, яны зліваюць яму інфу. І гэта было, я думаю, відавочна з тых артыкулаў, якія было раней. Але заліваць яны яму будуць яго у яе у любым выпадку не за просто так. Як ён расплачваецца, вы бачылі вышэй. Просто на адчувальныя вострыя тэмы ён будзе выказвацца так, як патрэбна ім. Зноў жа, гэта не адмяняе таго, што ў іншы час ён можа дзейнічаць адносна самастойна. Пакуль ягоны куратар не чапае, не трогае і не кажа пішы і рабі то-то, ён можа пісаць нават і супраць улады і крытыкаваць, і ён гэта рабіў. Вось. І для мяне асабіста пытанне не стаіць, што выданне ежедневнік міліцэйска супрацоўнічала з карнікамі, Сергей Сацук супрацоўнічаў з карнікамі, гасіў палітвязняў, гасіў анархістаў, займаў выгадную дзяржаве пазіцыю па выбуху ў метро, якое, по майму глубокаму перакананню, сама жа дзяржава і замуціла. А зараз ён ахвяра рэжыму. Зараз ён няшчасны і бедны незалежны журналіст, якога прэсуе дзяржава. Не, так не бывае. Я не дам
у межах сваёй магчымасцяў ствараць яму такой образ сабе. Для тых, хто забыўся адносна выбуху ў метро, нагадаю, па-першае, падазроных у тэракце катавалі. Гэта ўжо факт. Запісы з камераў відэаназірання маюць следы монтажу. Гэта высветлілася на судзе. Лукашенко пабег на месца выбуху ўжо праз некалькі хвілін, нават не гадзін, пасля самога выбуху. Хаця ніколі ні адна нармальная служба бяспекі яму бы гэта не дазволіла. На суддзе суддзя адхіліў амаль усе хадатайніцтвы абароны. У прыватнасці было патрабаванне дапытаць тых, хто затрымліваў Кавалёва і Канавалова. Яго не дазволілі. Хаця казалася б, калі вы такія адкрытыя, калі вы так упэўнены на сваёй пазіцыі, чаму не? Афіцыйна следства заяўляла, што матыў выбуху зарвалі бомбу ў метро, ведаеце якой? Непрыязні к людзям. Да? Вельмі пераканаўча, да. І сама справа ўтрымоўвае велізарную колькасць нестыковак і прамой хлусні. То бок маё меркаванне і меркаванне вялізнай часткі грамадства, што гэты выбух быў арганізаваны спецслужбамі, якімі канкрэтна і навошта я не ўпэўнены, не ведаю. А Кавалёў і Канавалаў альбо былі пешкамі, ну, Кавалёў дык дакладна, альбо ўвогуле не прычасныя да гэтага выбуху. І паглядзіце таксама, каму цікава гэта узгадаць, асвяжыць свае веды па гэтаму пытанню. Хто, можа, яшчэ малады, не застаўся ў гэтую движуху з выбухам у метро, глядзіце, калі ласка, апісанне да стрыму. Там ёсць некалькі спасылачак менавіта па гэтай тэме, я іх для вас сабраў, каб вы пачыталі і ўзгадалі, што гэта было. Два моманты яшчэ. Мне могуць запытацца тады, так а што гэта тады ўлады свайго пасадзілі? Ну хорошо, ён агент КДБ. Ён там пісаў супраць анархістаў, ён адстойваў мусарскі пункт гледжання дакладна датычна выбуху ў метро. Чо ж тады яго закрылі? Тут можа быць некалькі варыянтаў. Па-першае, ім маглі проста вырашыць ахвяраваць. Няхай людзі... Не, я начну з другога. Па-першае, сілавікі не ёсць нейкі маналіт. Ёсць розныя службы, у іх ёсць розныя інтарэсы. Часта гэтыя інтарэсы ўваходзяць у супярэчанне. Вельмі верагодна, мне кажется, падаецца нават самым верагодным, што ён супрацоўнічаў з адной спецслужбай, а закрыла яго іншая. Вось і ўсё. Працаваў на КДБ, а пасадзіла яго МУС ці КГК. Лёгка такое можа быць. Іншая прычына, ну вы ж разумееце, што агент і можна ў патрэбную хвіліну ахвяраваць. І калі ты засябраваў з мусарамі, калі ты з імі якшаешся, вошкаешся, працуеш з імі 20 год, як сам Сацук прызнаўся, уходзіш з імі ў дзелавыя адносіны, выконваеш іхнюю брудную працу, пішаш па іхняму заказу, іграеш з імі ў іхнія ігры, ты маеш овер 9000% шансаў быць імі ж укінутым у топку, у патрэбны для іх момант. Таму хочу сказаць, што ўсе гэтыя Гарбацевічы, да, іншыя там персанажы, якія думаюць, што вось яны сядзяць там за кубкам гарбаты, і менты зліваюць інфармацыю, і яны зараз такія крутыя чувакі будуць пісаць і расказваць, хто там урод, хто не урод, і з ментамі яны там проста крепят і дружат да немагчымасці, там у дзясны ляскаюцца. І калі яны ўсе думаюць, гэтыя людзі, што іх гэта абароніць ад пасадкі ў пэўны момант, што гэта ім пэўная індульгенцыя і бронь ад рэпрэсій, то гэта далёка не так. І прыклад Сацука гэта пацвярджае. Працаваў і заіграўся. Думаў, што дзякуючы знаёмству з сілавікамі яму ўсё сыдзе з рук. Не сыходзіць. І паглядзіце, як працуе карма. Да? Вось апошнія дні, гады, гэта проста капец, як выстрэльвае. Спачатку Ціхіня, потым Уцюрын, Гараўскі, якога не пасадзілі, але які сам сябе фактычна пасадзіў, да? У адместку за тыя рэчы, якія ён рабіў. А зараз яшчэ і Сацук. То бок раз за разам людзі, якія
працавалі на гэты рэжым, былі ягонымі халуямі, ягонымі церберамі, самі трапляюць у жорнавы, гэта карма. Хто верыць в нього, хто не верыць, ваша справа. Аднак гэта вось адбываецца зараз у Беларусі просто з такой хуткасцю і з такой часцінёй, што прямо дзіву даешся. І ўсіх гэта чакае, ўсіх іх гэта чакае. Такім чынам выснова. Не вошкайцеся скарнікамі, гэта сабе даражэй. Калі нейкія персанажы, зноў жа паўтаруся, кшталту Гарбацевіча, да, бо ён самы яскравы прадстаўнік такіх людзей, думаюць, што ён зараз з міліцыянерамі за пані брата і яму паўсюль будуць адкрыцця дзверы, бо ён аказвае ім каштоўныя паслугі, яго ніколі не крануць. Гэта не так. Такім чынам, апошняя выснова, для мяне Сацук не незалежны журналіст, і я асабіста яму ніякай падтрымкі аказваць не буду. Хтосьці можа запытацца, чаму ж я падтрымліваю тады Чудзенцова, бо тут падобная сітуацыя. Чудзенцов таксама быў раней прапагандыстам, і таксама, як і Сацук, хутчэй за ўсё сядзіць не за што. Аднак і таксама пляжу ў палітвязняў. Аднак Чудзенцов ляпнуў пра палітвязняў адзін раз і ў каментарах, а не вёў мэтанакіраваную палітыку знішчэння анархістаў на сваіх старонках. І Чудзенцов не займаўся выкананнем загадаў сілавікоў у сваіх СМІ. Вось у гэтым між ім разніца. Всё, пераходзім да наступнай тэмы. Зараз толькі пачытаю чацік. Ох, я і разышоўся на 40 хвілін. Ох, ну вы і напісалі, сябры, ну вы і напісалі. Чыстаправца там бушует, я ўжо гляжу. Зараз мы яго ўгамонім. Так. Так забаўляе гэтае слова ў загалоўку, піша Ангеліна. Якое слова? Радыкальны голас? Справа Сацука? Ну, цікава. Опять... Про что я троху не дорубил. Ну ладно, надто складанный прикол. Влад К. Как думаешь, может ли Лукашенко уйти в отставку, как это сделал Назарбаев? И если да, то когда? Нет, лічу, что не можа. Толькі калі яго вымусяць гэта зрабіць. Альбо цяжкая хвароба, альбо ягоныя набліжаныя пад страхам шантажа. Гэта чалавек хворы уладай, ён сам не аддасць уладу. Хаця і Назарбаев яе не аддаў. Что думаешь по поводу военных конфликтов в бывшей Югославии? На чьей ты в них стороне? Ведаеце, у этнічна-рэлігійных канфліктах неразумна займаць нейкі бок, таму што гэта канфлікты аб ідэнтычнасці. Канфлікты, дзе прыгнечаныя і прыгнятальнікі часта пераплетаюцца і выступаюць у адных і тых жа ролях. Вось духоўна, ментальна, светапоглядна мне хацелася б быць за харватаў. Таму што яны католікі, прынамсі не праваслаўныя, да? Прынамсі не сербы, якіх падтрымлівае Расія. Аднак харваты замуцілі генацыд сербаў падчас другой сусветнай вайны. Генацыд страшны. І як тут быць мне за іх? Зноў жа ведаю, што албанцаў прэсуюць, мусульман. Там, аднак і албанцы, таксама мусульмане гэта далёка не невінныя авечкі, вы самі ведаеце. Такім чынам, я не магу. У меня могуць быць нейкія сімпатыі на эмацыянальным узроўні, там, да? Хутчэй нават не за, а супраць кагосьці. Мне не падабаюцца все эти сербскія движухі. Да? Вот. Я тыпу як супраць сербаў, да? У гэтым канфлікце, вядома. Аднак гэта толькі на эмацыянальным узроўні. Палітычнай пазіцыі у мяне няма адносна таго, што я падтрымлю адзін з бакоў. Бо там кожны быў запятнаны ў вайсковых злачынствах, кожны быў запятнаны ў большай ці меншай ступені ў генацыдзе. І зноў жа, як анархіст, падтрымліваць кагосьці ў этнічных канфліктах гэта неправільна. Тут я магу падтрымаць толькі канфедэратыўны праект на базе роўнасці і разнастайнасці на падабенства таго, як гэта было ў Сірыі вырашана. Вось будзе калі такі праект, я яго падтрымаю. А зараз казаць, што я за адзін нейкі бакоў, да, адзін з нейкіх гэтых бакоў, неправільна. Гэта пазіцыя неканструктыўная, яна вядзе толькі да падаўлення іншых нацый, іншых бокаў, іншых ідэнтычнасцяў і за умацавання адносінаў прыгнёту і дамінавання. А я супраць гэтых адносінаў. Я не хачу, каб яны былі не тое, што міжду людзьмі, а і між нацыямі тым больш. Таму я не магу тут падтрымаць адзін з бакоў адназначна і безагаворачна. Ось, все там сімпатыі, антыпатыі на такім на
эмацыйным узроўні, не болей за тое. Веселые вы ребята, ну да. Чистоправд, мы должны верить тебе на слово, что это хлусня? Нет, вы должны верить, вы вообще мне ничего не должны. Ну, я просто вам пропоную поверить мне на слово, потому что я не хлушу. Так. Ты считаешь терроризм приемлемым способом борьбы для анархистов? Открою тебе секрет, анархисты не займаюцца тэрарызмам. Тэрарызмам займаецца дзяржава. Анархісты могуць займацца узброенай самаабаронай, могуць чыніць акты тэрору індывідуальнага супраць іншых людзей, прыгнетальнікаў. Так? Я скажу, што я лічу гэтыя метады палітычна неэфектыўнымі, аднак маральна у некаторых выпадках я лічу, што я не магу гэтых людзей асуждаць, якія чыняць узброены адпор і тэрор супраць карнікаў, якія самі чыняць гвалт. То бок, калі нейкі карнік, у яго рукі ў крыві, ён казніў невінных людзей, забіваў іх, і яго потым самога забілі анархісты, што я буду крытыкаваць? Нет, я скажу, ну, окей, зрабілі. Сам бы я такое, можа, не можа, а хутчэй за ўсё не стаў бы рабіць, да? Не ведаю, што мяне можа прымусіць такое рабіць. Аднак, калі нехта з анархістаў такое зробіць, ну, не думаю, што я тут рассыплюся ў асужденні. Хаця, кожны чалавек мае права на жыццё. Нават карнік. Нават карнікаў нельга забіваць па безмежжу, па беспредзелу, да? Нельга забіваць увогуле нікога. Аднак бываюць выключэнні ў нашым жыцці, бо гэта тэма вельмі складаная і неадназначная. І прапаную ўсім, хто зараз там можа рваць рубаху і крычаць: «А, апраўдуеш тэрарыстаў, апраўдуеш тэрор». Ну, сябры, вы сваімі падаткамі і сваім маўклівай згодай дазваляеце дзяржаўнага тэрору такую колькасць кожны дзень, што ніякія анархісты не могуць з гэтым параўнацца. Таму я магу казаць толькі пра сённяшнія гістарычныя ўмовы. Калі мне нейкі анархіст скажа сёння, што я хачу заняцца тэрорам, вядома, я буду яго адгаворваць. Таму што зараз гэта і неэфектыўна, і этычна будзе неправільна, неапраўдана. Аднак жыццё рэч складаная, і бывае розныя выпадкі бываюць. Так. Почему анархисты не взрывают? Кто им запретит? Никто. Анархистов, вот это было схаванае паведамленне, але я его специально открою, как вы бачили. Узровень неадеквата. Анархистов используют как оружие против власти для того, чтобы к власти привести другие силы, а потом анархистов пускают в расход. Да, так и есть. В натуре, чувак, ты открыл вочы. Артем Румянцев, привет, Микола, здорово. Так, а зачем они его тогда взяли сейчас? Я об этом, казав позднее. Веру Миколе 100%, дякую. Егор Молчин, вітаю, добрий вечір, ЗНРК так живе. Так, протягуємо. Трохи в горлі вже пересохло. Так, 25 человек, нас классно. Сябры, 25 человек, усяго 14 лайков. Ну что это такое? Калі ласка, пакуль вы глядите, возьмите, лупаните этот Лукас. Вам же не складано, а так более народу убачить. Не забывайте, калі ласка. Буду вельмі удачны. Наступная тема у нас что? Коронавирус. Ягоныя сацыяльныя наступствы. Ну, раскажу аб рэчах, якія мяне насамрэч пужаюць моцна. Першае, это, канешне, ўзмацненне кантролю. То бок, тэндэнцыя такая, што жыццё для людзей гэта самае каштоўнае, і дзеля жыцця і бяспекі, на жаль, такая рэчаіснасць, большасць людзей гатовыя ахвяраваць сваёй свабодай, правамі чалавека, сваімі грамадзянскімі свабодамі. І, напрыклад, у Паўднёвай Карэі, я ўжо не кажу пра Кітай, які імкліва дэградуе да тэхнафашызму, там ужо
вводили такую штуку, что ты сам себе на смартфон ставишь приложуху, якая адсочвае все твои перасоўванні і падстаўляе уладам у рэжыме рэальнага часу. І насамрэч гэта вельмі жорстка і адсочвае не толькі все твои перасоўванні, але ўсе твои контакты. Я думаю, не трэба тлумачыць, якія гэта можа мець высновы і наступствы для дзяржавы, для уже пачаў стамляцца, для наших свабод увогуле, і як гэта можа быць прыменена для палітычнага пераследу. У прынцыпе, у Кітаі гэта і да гэтага прымянялася, але зараз ведаеце такі нюанс, што дзяржава прымае нейкія сродкі кантролю нібыта вось для гэтага моманту, для надзвычайнай сітуацыі. Але надзвычайныя сітуацыі сыходзяць, а сродкі кантролю застаюцца. І так гэта заўсёды працавала, і гэта так будзе працаваць хутчэй за ўсё зараз. Я гэтага баюся. І баюся таго, што ось зараз карантын, да, а за карантынам, што нельга выхадзіць на вуліцу. Хто за гэтым сочыць? Канешне ж, улады. І уладам такім чынам даецца легітымнае права у рэжыме надзвычайнага становішча абмяжоўваць свабоду перасоўвання людзей, якія раней успрымалася свабоднымі людзьмі, тымі, хто не сядзіць у вязніцы, як нешта апрыёрнае, богам дадзенае. Зараз усё гэта ўжо не богам дадзенае. Ужо ў Італіі, казалася б, дэмакратычная краіна, ужо гэта не богам дадзенае. Ужо ты выходзіш на вуліцу і цябе могуць глушануць і там даць табе штраф. У Індыі палкамі б'юць тых, хто нарушае карантын, просто выходзяць на вуліцу, разумееце, міліцыянты. І я глядзеў відос, да, гэта ўсімі нармальна ўспрымаецца. Вось, недзе там ужо ввялі турэмнае зняволенне за парушэнне карантыну і гэтак далей. Вось такая тэндэнцыя непрыгожая. Здароўе перастае быць прыватнай справай чалавека, і яна робіцца справай грамадскай, і ўжо дзяржава можа втаргацца, усоўвацца ў сферу асабістага, ў сферу твайго здароўя, вырашаць, што з табой рабіць. Хоча ізалюе, хоча не ізалюе, хоча садзіць табе на дамашні арышт на карантын, хаця ты нічога не зрабіў. Ты не зрабіў злачынства, а цябе могуць абмежаваць твою свабоду, разумееце? І гэта ўжо зараз успрымаецца як норма. Бачыце, як гэта пандэмія мяняе нашы сацыяльныя каштоўнасці. Далей это ідзе разбурэнне сетак салідарнасці, квітнення атамізацыі і ізаляцыі. То бок відавочна, людзі не могуць збірацца ў месцы, не могуць кантактаваць, не могуць прымаць нейкія агульныя рашэнні. Кожны сам за сябе, кожны ў сваёй мікрасоцце, мікраячэйцы, і выжывае сам насам сабой. То бок это прамое супярэчанне ўсяму таму, за што мы змагаемся. Аднак вымушана, на жаль, так адбываецца. Вось, потым гэта закрыццё межаў. То бок, я думаю, залішне казаць, што вось у краінах Еўразвязу зараз пазакрывалі межы, і потым гэтаксама ж яны прыменяць гэтую меру, калі гэта будзе патрэбна для абеспячэння палітычнай стабільнасці. Тое ж самае іншыя краіны. Вось недзе падалося з-за глобалізацыі, з-за глобальнага капіталізму пачаўся гэты працэс адкрыцця межаў, да, наадварот, вольнага перасоўвання людзей. Тут бабах, па гэтаму вольнаму, умоўнаму касмапалітычнаму грамадству быў нанесены моцны удар гэтым каранавірусам. Вось. Яшчэ адна уласцівасць — гэта пераход мноства прафесій на ўдалёнку. Вось. Што гэта робіцца нормай, і насамрэч многія працадаўцы разумеюць, што гэта ўжо не так складана і можа нават болей прыбыткова, бо усе кошты па абеспячэнню працоўнага месца таксама кладуцца на цябе на самого. Ты сам плаціш за інтэрнэт, сам працоўны плаціць за інтэрнэт, сам працоўны там сабе абеды робіць і гэтак далей. То бок гэта шмат у чым для працадаўцы карысна. І стае пытанне, што калі пандэмія скончыцца, магчыма, людзі застануцца многія на гэтых жа самых удалёнках. Далей, зараз ужо адбываецца выбуховы рост розных онлайн-сервісаў. То бок, там нейкі чувак, які стварыў там сервіс для онлайн-канферэнцыі, павялічыў сваё багацце там у 100-500 мільярдаў разоў, да, нейкіх, не памятаю лічбу, вельмі шмат. Вось. І гэта значыцца, што будзе онлайн всё. Онлайн там канферэнцыі, онлайн там... То бок, всё, што было зараз онлайн,
яно расквітнее і яшчэ дададуцца нейкія новыя паслугі, да, там замова там усяго таго, чаго раней, напрыклад, не замаўлялі па онлайну і гэтак далей. Тут мне нават складана уявіць і спрагназаваць, бо я асабліва не надта такі кансюмерыст, да, які там нешта замаўляе. Аднак відавочна, што гэтая сфера будзе расці. Ну і агульная такая тэндэнцыя, да, падсумоўваючы, гэта будзе ўзмацненне нацыянальных дзяржаваў, бо, як правільна сказаў Лукашенко, тут кожны сам за сябе, кожная дзяржава сама спраўляецца з гэтай праблемай. І адсоўванне правоў чалавека на другі план у параўнанні з грамадскай стабільнасцю і бяспекай. І гэта ўсё, канешне, вельмі кепскае, мяне гэта моцна насцярожвае. Аднак ёсць і станоўчыя моманты, куды ж без іх. У Італіі і ў Францыі пракаціліся бунты ў турмах, зняволеныя патрабавалі увядзення лепшых мераў для свайго здароўя. У Францыі прыватнасці патрабавалі, каб турэмны персанал насіл пяльчаткі і маскі і паляпшэнне ўмоў утрымання. А потым у ЗША ўжо адбыўся першы страйк. Зараз я дазволю сабе зачытаць з файла то, што я спецыяльна для вас першы страйк за коронавірусу, да, спецыяльна для вас захаваў. Прикарные работники американского сервиса доставки продуктов Instacart анонсировали бессрочную забастовку из-за опасных условий труда во время эпидемии COVID-19. В Instacart работает около 175 тысяч курьеров, которые лишены базовой охраны труда. У них нет больничных, сверхурочных, они вынуждены самостоятельно приобретать средства защиты, маски, санитайзеры для рук и т.д. Это Америка, да, вот кто там за капитализм топит вечно у меня в Фейсбуку, поглядите. Выдатная, да, ліберальны капіталізм. Все за свой рахунак і ніякіх больничных і ніякай аплаты сверхурочных, да. А у нас тут кепска, якобы. Ну, як бы у нас кепска, да, але ўсё ж таки варта прызнаць, што тая сістэма сацыяльнай дзяржавы, якая засталася нам ад саўка, яна ўсё ж таки мае на увазе і больничныя, і звышурочныя, і гэтак далей. Хаця ўсё это зараз подверглася, конечно, моцнай эрозии. Так вот, учитывая масштабы эпидемии в США, которые вырвались мировые лидеры по количеству инфицированных и коммерческий характер американской системы здравоохранения, то бок там яшчэ трэба заплатить бабло, каб тебе больничнага няма, а каб яшчэ тебе лечили, трэба яшчэ бабло заплатить, разумеете? Работа в доставке становится крайне рискованной сферой занятости. С 30 апреля работники пообещали бойкотировать поступающие заказы, пока Instacart не выполнит их требования. Первое. Обеспечить надбавку за риск в условиях эпидемии в размере $5 за заказ. Блин, всего $5 за заказ. Бачите, эти все равно зажали. Второе. Предоставить бесплатные средства защиты. Третье. Расширить оплачиваемые больничные не только на тех, кто уже заразился COVID-19. Бачите, какие добрые капиталисты. Все ж таки, когда ты заразился, тебе все ж таки оплачиваются больничные. Но и на тех, кому врачи рекомендовали воздержаться от работы из-за высоких рисков осложнений в случае заражения коронавирусом. Вот. Ну, в дадзены момент Instacart, да, дазволілі аплачваць больничным тым працоўнікам, у якіх заражение COVID-19 будет официально диагностировано с помощью тестов. Вось такая вот. И так само есть уже в некалькіх крыніцах чытаў, што ў еўрапейскіх краінах ідуць заклікі да страйкаў арендатараў не плаціць арэндную плату на перыяд каранціну, бо гэта відавочна. Ты мусіш плаціць за жытло, а так прабач, а ты не працуеш. Дзе ты будзеш браць, бабло, калі ты не працуеш, а табе трэба плаціць за жытло. Вось. І такім чынам бачыце, што два рознанакіраваных працэсы ідуць. То бок, з аднаго боку гэта ўзмацненне кантролю, ўзмацненне нацыянальных дзяржаваў, адсоўванне на другі план правоў чалавека ў параўнанні з грамадскай бяспекай і кантролем з боку дзяржавы. А з іншага боку гэта ўзмацненне ўсіх сацыяльных канфліктаў, класавых канфліктаў. То бок мы бачым, што ў перыяды любой нестабільнасці, у перыяды незадаволенасці, у перыяды, калі рушыцца прывычная сістэма, незадаволенасць тут не падходзіць, это так, ад балды сказаў, сорі. У перыяд, калі адбываецца пэўная напруга на бягучыя, на існуючыя інстытуты дзяржавы і соцыуму, у перыяд надзвычайных сітуацый адразу абвастраюцца ўсе сацыяльныя і класавыя канфлікты. То бок, все тое, што тлела, тое, што ішло падспудна, павольна,
у перыяд эпідэмій, у перыяд стыхійных бедствий, у перыяд тэрактаў, войнаў, это все адразу лезе наверх. То бок, ну ось такія два разныя, як это часта бывае ў гісторыі і ў жыцці, два працэсы ідуць рознанакіраваныя, да, у розныя бакі падчас адной і той жа гістарычнай падзеі. Складана ўсё непроста, і трэба разбірацца, і трэба адсочваць. Вось гэта тое, што я пабачыў, тое, што пакуль што бачна на сённяшні момант. У апісанні зноў жа ёсць цікавыя спасылачкі на аналітыку на гэтую тему. Пачытайце, пазнаёмцеся. Але бачна, што свет рэальна змяніўся ўжо даволі моцна і ўжо ранейшым не будзе. Так, ну што, зараз чытаю ваше паведамленне і будзем ужо сканчаць хуценька. Ужо гадзінку мы размаўляем. Ну, Артём Румянцев напісаў паведамленне, потым іх адклікаў. Так, што там у мяне яшчэ сёння па плане для вас? Нешта палоска не расце. Ну, вось, ніхто не данаціць. Так, ну, ў прынцыпе, ўсё. Гэта ўсё, што я хацеў вам расказаць на сёння. Калі яшчэ ёсць нейкія пытанні да мяне па стрыму, па каранавірусу, па іншым тэмам, пішыце. Яшчэ хвілінку буду тут. Все, сябры, на тым жа месцы, у тым жа час сустракаемся праз 2 тыдні, калі не будзе ніякіх форс-мажораў, калі мяне мусара зноў не закрыюць. Заўтра глядзіце на Белсаце перадачу «Размова» з Владзімірам Мацкевічам, дзе я буду заціраць пра анархію і рэвалюцыю. Заклікаю таксама ўсіх данаціць, рабіцца патронамі, таму што тым самым вы зробіце маю працу больш эфектыўнай і дапаможаце мне займацца гэтым больш, чым я займаюся зараз. Буду, абяцаю вам, расці ва ўсіх сферах у выпадку вашай матэрыяльнай падтрымкі. Ну і без яе я буду, канешне, расці, але з ёй буду расці нашмат хутчэй. І дзякуй вялікі ўсім, хто сёння быў са мной. Было нас сёння даволі такі шмат. Было некалькі цікавых пытанняў. У тым ліку адзін там не зусім здаровы чалавек всё ніяк з тэрарызмам не мог супакоіцца. Вось, я гатовы, як бачыце, адказваць на ўсе пытанні, сябе ніякім чынам не цэнзурую. І нікога і нічога не баюся, кажу тое, што думаю. Вось, таму нехта, калі думае, што мяне падлавіў там на нейкім острым тэме, то, ну, гэта не так. Дзякуй за інхву. Дзякуй вам, што былі. Всё, сябры, все рэквізіты на донат унізе. Праз 2 тыдні падходзьце сюды. Маю рацыю, дзякуй за стрым, дзякуй табе. Праз 2 тыдні тут, 18 гадзін, нядзеля. Рыхтуйце свае пытанні, падпісвайцеся на мяне ў соцсетках, данатце, будьце радыкальнымі, не бойцеся ніякіх вірусаў, а бойцеся не прымаць удзел у грамадскім жыцці, бойцеся страціць крытычнае мысленне, бойцеся адступіць перад напорам дзяржавы, іхняй грубай сілы і іхняй хлусні, бойцеся памерці, не зрабіўшы нічога вялікага для вызвалення, для сваёй краіны, для свайго народу. Вось на такой мега-пафаснай ноце, вось уж прабачце, нешта мяне пацягнула ў гэты бок, я на гэтым сканчаю. Дзякуй вам усім. Да пабачэння. Свабода альбо смерць.